А да гэтай падзеі адбылася ўрачыстая цырымонія адкрыцця новага адміністрацыйнага будынка аддзела ДАІ ў Жлобіне. Як адзначыў старшыня гомельскага аблвыканкама Генадзь Салавей, у вобласці зарэгістравана больш як 600 тысяч транспартных сродкаў, і гэтая колькасць пастаянна расце. Нязменнай застаецца задача захаваць бяспеку дарожнага руху, падкрэсліў губернатар. На працягу доўгага часу аддзел ДАІ ў Жлобіне размяшчаўся ў аднапавярховым будынку барачнага тыпу. Будова састарэла і не адпавядала сучасным патрабаванням. Было прынята рашэнне вылучыць праваахоўнікам былы будынак ПМК 1982 года. Рамонт пачалі ў лістападзе мінулага года. І ў абноўленым двухпавярховым будынку створаны ўсе неабходныя ўмовы для працы спецыялістаў, прыёму грамадзян і аказання ім неабходных паслуг. Наваселле для супрацоўнікаў ДАІ – гэта яшчэ і добры падарунак да 85-годдзя з дня ўтварэння Дзяржаўтаінспекцыі Беларусі. Настолько комфортные условия, как дома. Простой человек себя будет чувствовать уютно, действительно, ему будет приятно здесь находиться. Пускай даже не то продолжительное время, как было раньше, сейчас это занимает наша административная процедура буквально считанные минуты. Поэтому все создано только для того простого человека, простого нашего гражданина Республики Беларусь, в том числе и уютные бытовые условия для наших сотрудников, чтобы и после службы, и во время службы они чувствовали себя более-менее комфортно. Потому что, как ни говори, 90% времени мы находимся на службе. Больше подробязный материал про урочистости, которые отбылись сегодня у Рогачёва и Жлобине, у наших наступных выпусках.